ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا Каміль Байрашэўскі, сын Якуба Самуілавіча і Яўгеніі Гамбераўны, апошні карэнны татарын у вёсцы Арда Клецкага раёна. موسى أولم يكفروا بما أوتي Я часто сюда приходжу. Ну, треба що-небудь, я гляджу за кладбищем, от треба і що-небудь робити тут. Подправить что-то. Подправить, тут і буває бура, і лапу зломить, і косити треба, і вон і забудка, і покрасити треба. Ну, мені допомагають, я один не буваю. Вельми Абрамович помогає, этот, Байрашевский. А это вы эту брамку зрабілі? А гэта зрабілі з Клецка Абрамович і Байрашевскі. Яшчэ хлопцы з Клецка прыязджалі. Адзін з Клецка, у Клецку хлопец Казакевич, ён, по-моему, месяц зрабіў. Это з Клецка. І я тут памагаў, рабіў ім в основном. Каміль адказвае за ўпарадкаванасць і дагледжанасць татарскіх могілак. Але ніхто яго не настаўляў скошваць траву на старасвецкім мезары, падфарбоўваць агароджу, сажаць маладыя дрэўцы. Гэта жаданне ягонай душы. Тут пахаваны сотні татараў з ягонай роднай і навакольных вёсак, дзе цягам сама меней 6 стагоддзяў яны пражываюць у Беларусі. Час бярэ сваё. Надпісы на помніках сціраюцца і пакрываюцца імхом, а камяні паглынае зямля. А что ж это за поминальный день? Ну, приезжают татары с Клецка, и кто имеет желание, все родственники, приезжает священник, молятся, ну, на могилах поминают, подходят. А это я вот кашу, а в этом году вот березки посадил. А и растут березки. Одна, бачите, не принялась, нешта кепска посадил, может. Бачите, ну все кладбище усеяно. Вот даже есть даже, что косишь косою, так цирк, то чуть-чуть оно видать под земли. Камень памяти. А вот тут еще добро видать. А тут добро даже надписи есть на некоторых. Ну это с дикого камня, старинные. Некоторые тут надписи, может, и нема. Так высекали. А вот уже роблены, видите? Уже надпись. Сначала арабская молитва написана, а под низом уже в зависимости от... Славянская. И славянские, и польские есть. При Польше, при польской. При цару батюшку по-русски писали. При советской власти тоже по-русски. А это вот мой батька похованный. Так. И это, и треба могилку привести в порядок. А это его мать похована. Вот я, бачите, она при Польше похована. И вот по-польску написано. Так, так. Сверху по-арабски молитва написана, а это уже по-польски. А девичья была фамилия Солтан. Солтан. Да. Пра даўнія сямейныя карані Каміль ведае небагата. Прынамсі, амаль як і ўсе татары, што нарадзіліся за савецкім часам. Ці варта было ганарыцца тым, што бабуля Каміля Байрашэўскага Марыя Солтан, прадстаўніца старажытнага беларускага роду, вядомага з 15 стагоддзя. Цяпер няцяжка знайсці інфармацыю пра тое, што сярод солтанаў былі харунжыя і маршалкі вялікага княства. Адзін з солтанаў, Язэп, які памёр у 1521 годзе, быў нават мітрапалітам кіеўскім і ўладыкам смаленскім. Між іншым, і сыны залатаардынскага хана таксама называліся солтанамі. Прыкладам, Азубек Даўлеш Солтан, Астрынскі багатыр Солтан ды іншыя. Яшчэ за часамі Вітаўта многія татарскія ханы, звернутыя на сваёй радзіме, знаходзілі прытулак на беларускіх землях цэлымі сем'ямі. Яны паспяхова ўліваліся ў склад феадалаў нашай дзяржавы, захоўвалі свой тытул і права перадачы яго ў спадчыну. Каміль Байрашэўскі, беларускі татарын. Гэта яго зямля. Ён нарадзіўся тут, тут нарадзіліся ягоныя дзяды і прадзеды. Тут ён і застанецца. Мой край тут, что я служил в армии, мне не хотелось додому. Я день был на работах, был в Казахстане, был в России. Меня тянуло в родную вёску. Мне кажется, наихорошей в Орде. Ну, это же. А чаму Арда? Ну, это так назвали. Это как поселились и дали. Вроде бы Орда от слова ордын. А ордын по-татарски надел. Вот что получается. Это, в общем, получили надел. На Клетчыне сяло Арда вядомае з сярэдзіны 16 стагоддзя. Тут пасялілася найболей татараў, а само княства стала адным з найбуйнейшых асяродкаў татарскага насельніцтва на Беларусі. Магчыма, гэта вынік пераможнай бітвы беларускага войска пад началам Міхала Глінскага над татарскім загонам, што адбылася пад Клецкам у 1506 годзе. Аднак няма ніякіх даных, што ў княстве былі паселены менавіта тыя татары, што трапілі ў палон у бітве на Красным Ставе. Першыя ўзгадкі пра мясцовых татараў належаць да сярэдзіны 16 стагоддзя. Інвентар сёлаў Клецкага княства гаворыць аб тым, што зямля ў татараў магла быць або закупная, або даная ўрадам каралевы Боны. Пасля смерці каралевы Клецкае княства стала прыватным уладаннем Мікалая Радзівіла Чорнага. Пасля валочнай рэформы татары ў 4 разы пашырылі свае зямельныя надзелы. Это проще польские, но тут в Орде некали жили полторжистские татары. Татары. Были татары. И они, наверное, были богатые, коли такие памятники хорошие поставили по себе. И вот этот памятник робленный в Клецку. И мне бабка сказала, что клецкие евреи на вазах привезли. Как это можно было так тем же привезти? Вот тут человек, тут вот рядом напротив моего батьки лежит. Он его сосед, и он сказал, поховайте меня напротив моего батьки. И вот он там лежит, его и поховали напротив. Православный. Православный, Пательский фамилия. Пательский Владимир фамилия. И он попросился. Так не решались, а як он уже сказал, что меня тут поховайте, и уже пошли люди сюда ховаться. А католики тут так само ховают? Ей католики, много е католиков, ордянские католики, и жилища католики. Талерантныя адносіны між прадстаўнікамі розных канфесіяў надавалі Клетчыне асаблівы каларыт. За польскім часам у раёне было 11 праваслаўных цэркваў, 3 касцёлы, 3 каплічкі, 3 сінагогі і 1 мячэць. Варожых пачуццяў на глебе веравызнання не адчувалі. Хасень Абрамович, ветэран апошняй вайны, адзін са старажылаў Клецка, прыгадвае, што татары заўсёды мірна жылі разам з габрэямі, беларусамі і палякамі. Ладили очень хорошо. Очень хорошо. Дружили, не было никаких склоков, не было никакого ничего. Так дружили очень. Даже ходили, вот татары ходили иногда и в церковь заходили, и в костел заходили, вот, посмотреть. Поляки приходили в мечеть. В мечеть это, каждую пятницу кто-нибудь и придет. И поляки, и евреи, и все жили очень хорошо. Мой отец, назвали его всегда комиссаром. Он ходил до евреев. В общем, если что-нибудь получается, там ругань какая-то или что, он идет и рассуждал им. Так они прозвали его комиссар. Вот. Придет, и если он сказал, значит, так оно и должно быть. Все это выполняли. Рабин просил, это он был у комиссии их. Вельмі добра жылі, дружна жылі. У нас был дом на две половины. В одной половине жили еврейская семья, в другой половине мы сами жили. Але калі былі святы і каталіцкія, православные, і яўрэйскія, тоже уже мы старались не показывать, особенно нам працаваць можно, мусульманам можно и ў свае святы тоже працаваць. А ў яўрэев там нават нельга і хлеб рэзаць, нельга подпаливать там печь и так далее. Они нас запрашалі, чтобы мы это помогли, мы помогали и все сустракалі. У них кучки тоже какие-то свято есть такое. Нас, они будавалі такую беседку за домом, и мы тоже приходили туда. Они у нас заўсёды зелянину купляли, а татары были огородники вельмі добрые. Вот. Было у нас только 3 гектара земли, але вот прожить можно было потихоньку, с трудом, правда. С 10 годов где-то уже пришлось пасти корову. Вот мне давали веровку, на веровцы корову и босиком обязательно. Але я вельмі дзякую бацькам сваім, что особенно когда осенью выходишь с коровой на поле, и трава, еще даже заморозки такие, и ноги так это простывают, так на одной ноге стоишь, а на другую. И я пропрацаваў 40 гадоў на працы, и только три бюллетня было. Ніколі не болел, ни всякие простуды, это я не знал. Вот это была закалка. И теперь я, хвала Аллаху, мы говорим, что все нормально. Бацька Ізмаіла Александровича, Мустафа Александрович, у пачатку 30-х гадоў быў абраны скарбнікам рады, які актыўна займаўся зямельнай рэформай, ліквідацыяй цераспалосіцы і стварэннем суцэльных індывідуальных сялянскіх гаспадарак. Дзякуючы ягоным намаганням, татары, што складалі адну дзясятую частку ад усіх земляробаў Клецка, атрымалі ворныя землі, размешчаныя на адным абшары. Гэткая рэформа паспяхова праводзілася па ўсёй заходняй Беларусі. Адным з галоўных заняткаў клецкіх татараў было гарбарства, апрацоўка скураў. Помню, отец поднимается он ночью в 3 часа и работает. Надо было и достать эту кожу, и задубить, надо было кору подготовить, потому что это в основном кора еловая, хвоевая. Это, вот. Надо было достать эту кору, высушить ее, а потом столчина мелкая, чуть не пыль, такую мелочь. Вот. И достать этих, они секут, а потом опять, и это 5-6 раз надо было доставать. А достать это одному не работа. Чан большой такой у мастерской был у нас, два чаны сверху. И надо было с одной стороны стоять, и с другой стороны. Вот, отец и мать. Ой, тяжелая работа. Это каторжная работа, это мало кто выдерживал. У 1939 годзе клецкія татары абралі імамам Мустафу Александровича. Да яго малебен чытаў у клецкай драўлянай мячэці Якуб Жданович, па ўспамінах таксама справядлівы і сумленны мусульманін. Ізмаіл Александрович добра памятае даваенны Клецак, калі ў мячэці 1881 года пабудовы збіраліся вернікі, каб правесці пятнічны намаз. На той час мусульманская суполка ў горадзе налічвала 228 асоб. Я добра памятаю это дзяцінства, потому что это было еще за польскім часам, як у нас тут гавораць. Мне было 10 гадоў до пачатку вайны 39 -го года, я 29 -го. В этом годе уже 80 будет. Еще до школы, в школу надо было ў 7 гадоў идти, а еще до школы в 6 гадоў мяне отвезли до Годжева. Это Годжи, это заместитель имама. И он обучал детей за столом вот так арабскому письму, читанию Корана, молитвам. И вот там я год прозанимался до школы, потом еще в школу ходил и тоже туда ходил, до Годжева. А ў советский час, когда в 41 году мы объединались с Усходней Белоруссию, уже это прикрыли. Нельзя было ходить заниматься религией. السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله تنظر نفس ما قدمت لغد اتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. لا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. الحمد لله رب العالمين. Это было в 1939 году, понимаете, осенью, как вам известно, понимаете, Польша разлетелась, разогнали ее, половину немцы, половину Советы. Ну, там через некоторое время там стали, понимаете, объединять колхозы, делать все такое. И вы знаете, эти люди все разбегались, вот. Разбегались за границу, убегали, кто как мог. Действовала мечеть. Так же само по праздникам, по пятницам, понимаете, собирались и отправляли молебен, все такое. Был мулла нас, понимаете, был еще Сафаревич мулла. Потом он тоже за границу уехал, оставил еще хозяйство свое большое, понимаете, уехал за границу, потому что люди боялись, понимаете, чтобы не вывозили людей, понимаете, людей вывозили, тянули и все такое, понимаете, это целое безобразие было, понимаете. А куда вывозили? О, в Казахстан, на север, куда угодно, куда им нужно было. Мячэту ў Наваградку пашанцавала больш за той, што быў у Клецку. Клецкі будынак быў спалены немцамі 3 ліпеня 1944 году падчас ліквідацыі гета. У Наваградку прывілей на будоўлю мячэту па просьбе мясцовых вернікаў выдаў у апошнія дні свайго кіравання сам кароль і вялікі князь Станіслаў Аўгуст Панятоўскі. Святыня праіснавала больш за паўсталецця. А вось новы будынак паўстаў 8 чэрвеня 1855 году па фундацыі маёра Александра Асановіча. У 19 стагоддзі прыход налічваў амаль 400 чалавек, а перад другой усесветнай вайною ў 2 разы больш 800 душ. Аднак пасля вайны ключы ад мячэту былі забраныя ў мулы з той агаворкай, што будынак будзе выкарыстоўвацца пад складское памяшканне. Без адпаведнага дагляду мячэт пачаў разбурацца. Мінарэт быў знесены, а будынак значна перабудаваны і прыстасаваны пад жыллё. У першыя гады незалежнасці сем'і пачалі паступова перасяляць, а мячэт перадалі вернікам. Пад кіраўніцтвам Алега Шагідэвіча праводзілася рэканструкцыя, якая завершылася ў 1997 годзе у час святкавання 600годдзя з дня пасялення на беларускіх землях татараў. На гэтай урачыстасці прысутнічаў Ізмаіл Александрович, першы муфцій беларускіх мусульманскіх абшчын. Мы самі зацікаўленыя, каб больш зналі людзей Беларусі, хто такія мусульмане, што яны робяць, якія ў них тут заняткі пры малебне, якія пропаведзі, хутбы мы робім, што мы не тыя мусульмане, якія прадстаўлены часта у сродках масавай інфармацыі, што тэрарысты, там, экстрэмісты і так далей. Мы тут живем уже 600 гадоў, наши предкі жылі уже тут 600 гадоў. Былі запрошаны яшчэ князем Вітаўтам, когда былі Вялікае княжства Літоўскае. Праўда, страцілі сваю мову татарскую в 16 стагоддзі, дзесьці там. Але рэлігію утрымалі. І вот рэлігія нас яшчэ так вот трымае ўсіх сумесна. За 12 гадоў працы Ізмаіла Александровіча муфціем беларускіх мусульманскіх абшчынаў у краіне былі адрамантаваныя і нанова адбудаваныя мячэты ў Наваградку, Слоніне, Смілавічах, Відзах, Клецку, Лоўчыцах і Маладзечне. Пры яго непасрэдным удзеле распачалося будаўніцтва галоўнага мячэту ў Менску на вуліцы Грыбаедава на месцы колішніх татарскіх могілак. Калі існуе мячэт, існуе народ, існуе мусульманская культура. Сваімі каранямі яна ўрасла ў беларускую і з'яўляецца яе неад'емнай часткай. Па крытэрах міжнароднай арганізацыі ЮНЕСКА татараў, якія кампактна пражываюць на тэрыторыі Беларусі ўжо больш 6 стагоддзяў, можна лічыць карэнным насельніцтвам. Дык колькі ў нас татараў? Згодна апошняму перапісу, у Беларусі іх налічваецца крыху больш за 10 тысяч. І гэта пры тым, што ў 16 стагоддзі на тэрыторыі княства татараў было амаль у 10 разоў больш. Разам з Камілем Байрашэўскім мы вяртаемся з Мізара ў вёску Арда. Яшчэ адзін напамін пра тутэйшых татараў замкнёная бацькоўская хата Каміля. Хата бацькоўская. У начале 70-х гадоў бацька яе ставіў, эту хату. І вот ён за таким манерам зрабіў яе. Яна не кончана. Ён, Кончана? ага, ён раптоўна захварэў і памёр. 65 год памёр. І цяпер тут ніхто не жыве. І уже гадоў 10 мама жила до 96-го года, то она все время в этой хатце жила. А як мать померла, я ее замкнул. Вот это моя хатка. Самі пабудаваліся тут блізка. А сами, ну, там, там это, хата, колгасная хата. Колгас, ставил хату. Во. Заходьте. Заходьте. Во, во, пожалуйста. Вот портрет батьки и матери. Тут было две сестры у меня еще, я, батька и мать, бабка была. А это вот мугири. Это татарские, как сказать, иконы. А што тут напісана? Вот мне это молитва. Молитва такая, ну, я знал, мне ж мать и бабка учили. Уже забылся. Ну, знал это. Ля, ля, бисмилля. Так, так. Нема Бога, кроме Бога, не Аллах для всех. Вот в таком стиле написано. І як вы маліліся тут? Ну, вот тут станешь на колени такого, клиент что. О, ля илляху, бисмилляху, рахмани, рахим. И, ну, и остальные там кланяешься, и Все, ну, там много это процедуров. أيديهم فيقول ربنا لولا Хто ёсць татары Беларусі? На якой мове яны размаўлялі і перапісвалі Каран? Што іх лучыць з іншымі мусульманамі свету? І як яны захавалі сваю культуру і веру? Хто можа называцца сапраўдным мусульманінам? Пра гэта ўсё у нашых наступных перадачах «Лабірынты гісторыі беларускіх татараў». قالوا لولا أعطي مثل ما أوتي مثل ما